І знову чергова неділя, вечір неділі, і знову вітаю всіх, хто так ці інакш потрапіў на канал, на ефір на гэты вечаровы. Ось вітаю адразу Акселя Темплара ў чаціку на Ютубе, а іншых чатікаў у нас няма, таму што ў TikTok у нас забанілі к хуям. Што, ў прынцыпе, не дужа-то і мяне расчаровае. Просто на одну праграму менш запускаць. Ось, адразу там падкажыце, будь ласка, ці ўсё там з гукам нармальна, таму што я там пераправяряў там на гэтай самай. Вітаю таксама Дар'ю Кірі і Маріну Ді. Бо на мінулым стріме я потым, калі запіс глядзеў, там звук не супадае з гэтым, з відэарядам. Ось, і таму там складана было гэтыя всялякія нарезкі рабіць. Але я, здаецца, там щось тэставаў і падагнаў звук пад відэа, і павінна быць, в прынцыпе, нармальна. Нішто не павінна там ісці паперад. О, вітаю таксама Ironik UA з Дніпра, щось у вас сьогодні неяк багата у чаціку адразу са старту. В прынцыпе, гэта добра. З чаго пачнем? Пачнем, напэўна, з самага цікавага. З самага цікавага адразу з навінаў такіх, скажем так, міжнародных, хаця па факту амаль што ўсе навіны сёння будуць міжнародныя, таму што беларускія навіны, там няма там нейкіх навінаў, крынжаваць там з якога-небудзь зноўку паста Ціхановскай мне ўжо неяк набрыдла, кажучы, таму я вырашыў гэтым сёння не займацца. Пра што мы сёння паразмаўляем? Першае, што варта ўвагі, гэта, канешне, тое, што так вылучаецца сярод таго, што адбывалася на тыдні, гэта падпісанне там нейкай угоды, дамовы пра нейкае там ваеннае, наколькі я разумею, тую самую, карацей, пра супрацу ваенную паміж Расіяй і Іранам. Ось, і тут некаторыя якраз пачалі казаць, што ось такую ж самую дамову Расія падпісала з Паўночнай Карэяй, якая там нібыта прадугледжвае, што у разе, калі там на якую-небудзь з краіну падпісантаў гэтай самай дамовы хтось нападзе, ось, НАТО там всялякая, ось, тады нібыта іншая краіна мае дапамагчы гэтай самай краіне. Зразумела, што ўсё гэта зроблена пад Расею. На Іран там, здаецца, ніхто не плануе нападаць. Ось, вітаю таксама Наталью Поліщук у чаце. Ось, і, карацей, ужо там пачалі такія чуткі, скажем так, прасоўвацца, што нібыта ўжо паўночнакарэйцаў у палон бралі, скора пайдуць там персы, саме з Ірана. Але, скажем так, гэтая угода сама па сабе больш цікавая не ў плане таго, што там будуць іранскія гэтыя вайскоўцы на тэрыторыі Украіны ці не будуць, яна больш цікавая в плане таго, што адбываецца падзел уплыву там на гэтым блізкім усходзе, як яго называюць. Таму што пасля таго, як Сірыю Расія, шчыра кажучы, праебала, ось там трошкі туркі, нягледзячы на тое, што на гэта адмаўляюць сваю учасць у гэтым, свой удзел, ось там трошкі падсуецілі, і вось ужо Расія не мае там ніякага ўплыву ў Сірыі, ні фізічнага, ні палітычнага, таму што там іх проста не засталося, як то кажуць, іх там нет. Яшчэ скажыце, ці зашкалюе час ад часу мікрафон, таму што ў праграме мне паказвае, що он неяк забягае ў чырвоную зону, але я яго там зрабіў трошкі цішэй. Ось, і калі там раптам ён пачынае час ад часу, калі я грамчэй кажу, там штосьці зашкаліваць, ці там рыпець, ці яшчэ штосьці, скажыце, напішыце ў чатик, я прачытаю і там
падкарэктую гэты момант. Вось калі ўсё добра, нічога пісаць не патрэба. Ось, і карацей, пачалося там пачаўся гэты самы там падзел, таму што ёсць там краіны, якія больш там бліжэй схільныя да Турэччыны, ёсць якія там нават і не маюць нейкіх нежаданняў таго, каб там неяк Кітай уварваўся ў гэта ўсё. Ось, а хтосьці там і з Расіі штосьці там муціць, таму што як бы і ядзерная дзяржава. В прынцыпе, і Іран лічыць сябе ядзернай дзяржавай, але як то іхнюю ядзерную боегалоўку ось, ніхто пакуль што не бачыў. І невядома, ці пабачыць увогуле. Ось, але, скажем так, перавяраць, ці ёсць яна на самой справе, ці няма. О, не. О, так, норм. Ось, ніхто, звычайна, жадання ніякага не мае. Таму што, ну, як бы, просто дзеля таго, каб праверыць, ці ёсць там ядзерка, ці няма, развязваць там нейкую ядзерную супярэчку, вядома ж, ні ў каго жадання не будзе. Ось, што можа атрымаць з гэтай самай угоды Расія, што можа атрымаць, уласна, Іран праз гэта ўсё. Што атрымае Расія, гэта тое, што сялякія вось гэтыя шахеды і сялякія вось гэтыя праграмы па вырабніцтву гэтых самых шахедаў і дронаў, скажем так, такога тыпу Расія атрымае. І не абавязкова яна будзе іх ужо закупаць беспасярэдне ў Ірана і там просто дамалёўваць на крылах сваё гэта Герань-2, ну, ось, просто каб нібыта прыхаваць іранскае паходжанне гэтых самых дронаў. Ось, гэта ўсё стане, скажем так, непатрэбным, таму што, ну, праз гэтую самую угоду будзе ўсім зразумела, што і адкуль бярэцца. Ось, і такім чынам Расія можа атрымаць нават тэхналогіі па вырабніцтву гэтых самых шахедаў, а там нічога складанага, уласна, няма. Ну, урахоўваючы, што Расія это ядзерная дзяржава, і там засталося штосьці там яшчэ з савецкіх часоў, нейкія там навуковыя напрацоўкі, таму я не думаю, што там будуць нейкія там складанасці дзеля таго, каб гэта ўсё, скажем так, як найменш скапіяваць проста. Што для Расіі будзе вельмі такім вялікім плюсам, таму што як мы бачым з таго, што адбываецца ў Украіне, кожны дзень штосьці гэтымі самымі шахедамі адпрацоўваецца. Ну, хутчэй за ўсё, канешне, зразумела, што наўрад ці яны там разрахоўваюць, разлічваюць сама тое, што яны гэтымі шахедамі зараз штосьці змогуць там, скажем так, паражаць з такіх важных нейкіх аб'ектаў. Ось, але хутчэй за ўсё, ну, як на маю уласную думку, шахеды больш выкарыстоўваюцца для, скажем так, ну, па-першае, гэта выснажэння супрацьпаветранай абароны, ось, і пошук маршрутаў. Маршрутаў дзеля таго сама, каб запускаць па гэтых самых маршрутах, запускаць потым і ракеты. Таму што, ну, не проста так час ад часу адбываюцца такія буйныя, як іх называюць, камбінованыя атакі, калі шахеды запускаюцца разам з ракетамі. Тобто там шахеды нейкую увагу на сябе адцягваюць, а асноўную, скажем так, задачу выконваюць ракеты. І галоўнае, што мае там штосьці ўразіць, гэта уласна ракеты. Таму што шахеды, скажем так, яны дастатня прымітыўныя в гэтым плане. Ось, іх досыць лёгка выявіць і досыць лёгка збіць. Ось, але калі іх так шмат, там на канале уласна паветраных сіл Украіны бачыш, там больш за 300 адзінак шахедаў толькі на гэтым тыдні Расія выкладала, уявіць себе, 300 адзінак шахедаў за тыдзень, гэта на 7 падзяліць, гэта, ой, матэматыка, больш, карацей, больш за десятак, ой, які десятак, больш за 30 на дзень. Больш 30 шахедаў на дзень. Ось уявіце, што такое, калі больш за 30 шахедаў на дзень ляціць. І зразумела, там збіваць іх уласна там нейкімі пэтрыотамі, ну, няма ніякага сэнсу, таму што ніякіх пэтрыотаў там не хопіць.
Ну, 40 плюс, гэта, здаецца, калі б там было 300 з чымось, ну, 7 на 3, гэта колькі, 21, 28, так, 40 з лішнім, я там трошки проебался. Ну, старость яна такая, дякую, Ironik.ua. Ось, просто, ну, видите, калі б на гэтых 40 шахедаў вытрачалі 40 там якіх-небудзь там IRST ці там якіх-небудзь іншых гэтых самых ракет, якія там просто там на рахунок золата, можна сказаць. Таму сама і робяцца гэтыя мабільныя групы з кулямётамі, з звычайнай стрелковай зброяй стрелецкай, і те ж самыя гепарды, гэта зенітныя просто установкі, не ракетныя, а просто зенітныя, якія там спецыяльнымі снарядамі стреляюць. Ось, і нават там і з верталётаў звычайнымі кулямётамі просто там саджаюць гэтыя самыя шахеды. Таму як бы кожны бок шукае, як там як мага больш танна гэта ўсё здзейсняць і пры гэтым выконваць свае задачы. В прынцыпе, пакуль што я не бачу, каб там былі нейкія правалы ў гэтай супрацьпаветранай абароне в Украіне, таму што ўсё трымаецца. Ось, нягледзячы на тое, што там дзесьці пазаўчора, здаецца, тут у Киеве прилетела. Ось, все адно там прилетела нават не гэта самае, не напрямую прилетела, а штосьці там збілі і яно выбухнула. Ось, але ў любым выпадку, скажем так, супрацьпаветраная абарона працуе. Ось, і уражанне там шахедамі яно просто мінімальна. Але пры гэтым шахеды гэта яны больш, на маю, зноўку ж падкрэслю, што на маю думку, не абавязкова, што так яно і ёсць. Ось, власна, на маю думку, што гэтыя атакі такія шахедамі больш да таго, што каб выснажваць ресурс супрацьпаветранай абароны, і зразумела, што таксама больш эфектыўна гэта будзе дзесь па рэгіёнах, якія бліжэй да фронту. Таму што менш, скажем так, часу на рэакцыю, ось, менш часу там для того, каб штосьці там дзесьці загадзі падрыхтаваць. Таму там яшчэ гэта плюс-мінус неяк можа быць эфектыўным. Датычна ўглыб Украіны, ну, шахеды неэфектыўныя ў плане ўражання, але эфектыўныя ў плане выснажання і ў плане там прапрацоўкі маршрутаў для ўжо ракет. Ось, таму ось праз гэтую ось угоду з Іранам сама Расія можа атрымаць такія непаганыя бенефіты у плане таго, што атрымаць тэхналогіі на вырабніцтва гэтых самых шахедаў і пачаць вырабляць іх ужо непасрэдна на сваёй тэрыторыі. Ironik.ua піша: «У мене була ідея на базі вантажівки створити комплекс звукового вирахування шахедів і зі зброєю щось мілке 20-30 мм на озброєння. Це не так дорого, але було, гадаю, ефективно». Ну, насамрэч, того, што я бачу, ну, і багата кіяўлян гэта бачаць, стаяць на некаторых мостах, стаяць так званыя мабільныя групы, дзе стаіць там пікап, на пікапе стаіць там нейкі ўцёс ці браунінг, гэта 12,7 калібр. Ось. І на гэтым браунінге якийсь экранчык ёсць. Я не ведаю, там ці гэта там, ну, там такі дзесь невялічкі такі ось, такі. Экранчик, ну, больше нават, ось такі. Ось экран, монітор. Ось, і на гэтым моніторы там штосьці бачна. Ці гэта там начнік, ці там теплак, ці там нейкі, не ведаю, там ультразвук. Ось, але прынамсі з тых кадраў, якія там публікуюцца на афіцыйных каналах паветраных сіл Украіны, там можна пабачыць там, ну, нейкі прылад, які дазваляе бачыць, калі нават вока звычайнага чалавека не можа гэта пабачыць. Таму як бы гэта ўсё такое, гэта ўсё ўжо прыдумана. І 20-30 мм гэта ўжо такая нармальная гармата, я хочу сказать, на БМП другой стаіць 30-миллиметровая гармата.
Ось, а для того, каб уражаць і збіваць, заземляць шахеды, дастаткова нават ну, не кажу уже, ну, і з 5,45 в прынцыпе можна заземліць, і 7,62 можна заземліць шахет, але ну, як бы, калі ёсць у тебе той же Браунінг або уцёс, які 12,7 набоі выкарыстоўвае, і эмоцыі хопіць, і траекторыі палёту, і всего. Для того, что там еще есть разностайные там гэтыя самыя боеприпасы, там и запаливающие, и бронебойные, и так далее. Тому с гэтым проблем немає в Украине, принаймні. Ну, принаймні, я про гэта не чуў. Ось, што датычыцца таго, што ж атрымае Іран. Праз гэта ўсё, праз гэтую угоду. Ось. А Іран можа атрымаць ад Расіі, уласна, ту самую ядерную праграму, про якую яны ўсім кажуць, але не факт, што это ў іх ёсць, таму што, як бы, зноўку, афіцыйных ніякіх доказаў таго, што Іран ядерная дзяржава, пакуль што, як бы, афіцыйна, прынамсі, я не бачыў. Усе, канешне, лічаць, што Іран там ядерная краіна, але, як бы, ну, ніхто не хоча, як то кажуць, праверяць. Ось. І, власна, Расія може надати там певні, скажімо так, речі, те ж саме там креслення, ті, що там, чого там не вистачає, не хапає Ірану для того, щоб почати уже, скажімо так, збагачувати уран самостойно, без допомоги там какой-нибудь, как не набывать вот это ядерное палево и самим уже разработать свою эту самую свою ядерную программу. Ось як, скажімо так, і мірну ядерную программу стосовно там ядерної енергетики, так і, скажімо так, використовувати гэтыя ж самыя рэчы ўжо у виготовленні ядерної зброї. Так, привіт, чатіку, ще раз повернувся до перегляду стріму, відволікли. Я забувся, тебе ж Іван зовуть. Так, мене звать Іван. Наталія Поліщук не дасть збрахати. Ось. Тому, якби, гэта такая ось угода паміж Расіяй і Іранам выглядае для абох бакоў даволі выгаднай, і не вельмі выгаднай яна выглядае для, скажімо так, Украіны ў першую чаргу і для краінаў Захаду, як, скажімо так, спадкаемцаў таго, што можа стацца, калі раптам Украіны не стане. Таму што, скажімо так, як многія гэтыя самыя навінарныя структуры пачалі пісаць, што ось зла пачала там гуртавацца, і ўсё, і захаду слабкі захад, і хутка ўжо канец настане захаду, і все яны там ні на што не спроможны на захад. В прынцыпе, доля істины, як то кажуць, у гэтых самых клікбейтных, на мой погляд, назвах і прэвьюшках да сваіх відэа ёсць, але збольшага гэта ўсё ж таки такое ўжо наганянне гэтых самых хмараў на гэта ўсё. Іване, як ви думаєте, скільки ще триватиме війна? Можна було б, звісно, Арестові ще включити, сказати, ну, 2-3 тижні. Ось, ну, на мой погляд, війна буде ще вельми довго. Ось, у плані саме війни, як ось гэтай екзистенційної, ці там, я не ведаю, як її ще там назвати, ось, власне, гэтая війна, яна буде вельми довго, вельми довго. І самыя хуткія мае, скажем так, прикидки, як яна можа скончыцца, гэта, ну, за добра, калі за 5 гадоў. Але, ну, як бы я не бачу заканчэння гэтай вайны ў тым фармаце, у якім яна мае скончыцца стасоўна Украіны. Я не бачу гэтага процягам 5 гадоў. То есть, калі яна скончыцца процягам 5 гадоў, я буду просто задаволены, што я памыліўся, але, скажем так, сыходзячы з рэаліяў,
Ось, і якога-ніякога разумення, як вось гэтыя ўсе працэсы адбываюцца, сумнеўна, скажем так, калі ёсць нічога не адбудзецца, скажем так, такога надзвычайнага. Ось, а пакуль што я ну, не бачу ніякіх падставаў для таго, каб вось гэтае штосьці надзвычайнае адбылося і вайна скончылася хутчэй. Що то я не бачу світла в кінці тунеля. Ну, якби, причому тут якби не то, що там бачить світло чи не бачить світло. Війна то скончиться, і Україна не має прайграць у гэтай вайне, я ў гэтым як бы пераконаны. Ось, але гэта ж не азначае, што там все перамога. Ну, тому што мы добро, мы правыя, і таму мы пераможам там за 2-3 тыжні. Ну, так толькі ў Арестовича, мабыць, працуе. У людзей, якія хоць штосьці пра гэта у гэтым разумеюцца, ну, яны так, прынаймні зараз такога казаць не будуць. Я в 23-му казав, що це до 26-го. Зараз вже думаю, що і 26-й не придел. Ну, хтось у 22-му лічив, що це до 23-го, а у 23-му лічив, що до 25-го. Зараз уже і ніяк складано навіть щось там прогнозувати. Але я знову ж кажу, все може змінитися просто про яку-небудь там подію. Не стандартную, не ординарную, на якую просто ніхто не розраховував. Ось, яка просто, скажімо так, з ходу тих подій, які відбуваються, ну, не могла ніяк відбитися. Наприклад, там, як приклад, це не то, що я так лічу, що так і не відбудеться, як приклад, це то, що, наприклад, Трамп прийде там до влади, там зустрінеться де-небудь там з Путіним, то йому там насцить у вуха, і Трамп зрозуміє, що все, гэты альфач больш не альфач. Ось, і альфач тут зараз толькі я, нягледзячы на тое, што ў мяне імя качкі з дыснеевскага мультфільма, я маю быць альфачом. Ось, і дай-ка я ўсё, што ёсць, просто накідаю Украіне, і няхай яны пакажуць, якая ў нас у амерыканцаў патужная зброя, каб все там в Росії обосралися і зрозумілі, що вогуле у бок Заходу навіть глядець не треба. Ну, але якби погодзіцеся, што верагоднасць саме такой падзеі, яна вельмі неверагодная. І саме таму я лічу, што якби вайна зацягнецца на яшчэ некалькі гадоў. Самое простое, что вось такие вось экстраординарные, скажем так, падзеі, яны у сучаснай палітыцы не здольныя адбывацца. Ось, але як бы я не выключаю, што яны могуць адбыцца. Таму што, ну, мабыць, хтосьці знойдзецца такі, каму ўжо не будзе чаго губляць, як, напрыклад, у краіне і штосьці там на гэтай міжнароднай арэне палітычнай штосьці і адбудзецца. Як ви вважаєте, чи можливий в російській армії ще один Пригожин з його походом на Москву? Ну, не факт вогуле, што ось гэты яшчэ адзін Пригожин, ён будзе карысны уласны для Украіны. А таму, што калі зараз там гэта ўсё там пасіўненька неяк і невядома, то калі прыйдзе, скажем так, які-небудзь іншы Пригожин, які там умовно кажучи, там дойдет до Москвы и скажет, вы тут все пидорасы не умеете воевать, я вам зараз покажу, и там обвестится какая-нибудь там звыштэрміновая мобилизация, мобилизуюсь там які-нибудь там мільён нават, скажем, з 130, гэта, ну, менш за 10%. Просто мобілізуюць адначасова, там мінімальна іх падгатуюць, і, умоўна кажучы, гэты мільён размяркуюць па лініі фронту і, ну, шчыра кажучы, каскамі закідаюць нават, просто закідаюць каскамі, нават без аўтаматаў. Ось, уявіце, што такое ось адбудзецца. А калі прыйдзе які-небудзь ось такі а-ля Пригожин, які будзе разумець, якім чынам можна выйграць гэтую вайну, а не ось тое, што зараз тут адбываецца, ось, то, ну, якби, не факт, што наследкі гэтага ўсяго будуць больш зручныя для Украіны, нават калі гэты самы умоўны Пригожин та і пойдзе і дойдзе да Москвы і штосьці там зменіць.
Тому тут все такое. Скажем так, палка о двох боках. Цікаво, а білоруси тут є чи самі тільки українці? Ви про те, що у чаті, ну, хоча за все є хтось з білорусів глядіть, але, звичайно, вони не пишуть у чаті. Вони просто тихо донатять. Ось як є одна, там, не ведаю, там, дівчина, жінка, мабуть, бабуля вже яка. Ну, навряд чи, конечно, бабуля буде PayPal користатися, але ну, раптом там яка-небудь онучка підказала, як це робить. Ну, просто не ведаю, кілька годів там пані Любові, яка там донатить мені час від часу таку непогану суму на PayPal. Ну і звичайно там є ще некілька там білорусок, які там у коментарях так само час від часу дають про себе узгадати. Тому є білоруси. Ось, дотично, коли ви хочете, власне, мене підтримати, ось є QR-код. Ось тут є QR-код. Це Монобанк, український, самий справжній. Ось, було б вельми приємно, коли б ось ще не тільки, як то кажуть, потужним лайком і довгим коментарем, більш за 7 слов, ви підтримували стваральника контенту, але і матеріально до того ж, ще скажу вам таку річ, що трошки так встряг, як то кажуть. Ось, бо зламався мой Логан, той самий, який там у той самій Білорусі у 2020 годі, якому пізди давали мусора. Ось, полетіло там щеплення. Ось, і тому потрапив я на заміну щеплення, і там, коротше, вже, ой, дякую, бачите, не бачу хто, але бачу, що був донат. Просто Олексій Голуб, як звичайно, уварвався з казацьким донатом. Ось, дякую вам великий. Ось, і, коротше, там тиждень я вже без Логана, вже починаю вивчати маршрути громадського транспорту, які там маршрутки, куди їдуть, щоб все ж таки ніяк там пересуватися по справах необхідних по городі. Ну і ходити почав значно більше, ну як мінімум до залу, там у магазин за продуктами. Все на своїх двох, скажімо так, почало відбуватися. В принципі, непогано. Але ось про це я просто не можу там на підроботку їздити знову, тому що вона зв'язана з машиною. Ось уже тиждень я так само і, скажімо так, і без роботи, і без зарплати. Тому буду вельми вдячний за вашу тим ліку матеріальною. Просто те щось. Хоча це і так нормально. Я тут трошки розтягнув це саме окенце, этой самой ОБС-ки. Щоб нормально було щось бачно, щоб можна було прочитати донати. Ось, і тому ось ваша допомога буде як ніколи доречною. Ось, а коли ви знаходитесь поза межами України і не можете ось нічого зробити праз гэты Монобанк, з яким я, до речі, судився, тільки до суду не дійшло. Ось, каб я судився, ну як судився, я погрожав судом Монобанку, ось, для того, щоб вони відкрили рахунок мені. Тобто я, скажімо так, погрожав банку, щоб вони відкрили мені рахунок, щоб я мог користатися їхніми послугами. Ось, і про написання листов этому уповноваженому з правового чоловіка і у Національний банк України. Ось, а там потім уповноважений, там, ну не сам уповноважений, а там його секретар, напевно, мені телефонував, питав, як там вирішили справу, коли вона вже була вирішена, тому що з ягоних слов уповноважений з гэтай причини надослав листа ще не тільки знову ж продублював у Національний банк України, але і у Службу безпеки України так само був накерований лист, дотичний того, що ось правий чоловіка Монобанк хотів притиснути у моїм
у маёй асобе. Ось, і не хацеў адкрываць мне рахунак і вызнаваць мяне рэзідэнтам Украіны, пры тым, што я з'яўляўся рэзідэнтам Украіны, ось, маючы статус асобы, якая патрабуе дадатковага захісту. Таму, ось, калі вы не можаце скарыстацца вось гэтым манабанкам, вось гэтым QR-кодам або пасыланнем унізе, ось, зноўку ж на гэтую банку, калі раптам QR-код не працуе, ёсць яшчэ PayPal. Ось, пасыланне таксама ёсць унізе. А калі у вас няма ні манабанку, ні PayPal, тады можаце напісаць мне вось на гэты Telegram, гэта мой асабісты Telegram. Ось, туды можете напісаць, я вам там паразмаўляем і знойдзем спосаб, якім чынам вы зможаце там дапамагчы мне фінансава, калі у вас ёсць такое несцерпнае жаданне мне дапамагчы. Так, є просто беларусы надаюць перавагу на святытыся. Ну, так, ёсць, навучаныя ўжо 20-м годам некаторыя. Ось, і як тут у чаціку Тимура Филоненко писали, там, что когось там Телеграм ламали, взламывали аккаунты Телеграму, ось, и там все один одному радили уключать двухфакторную верификацию. На что я сказал, что все адекватные белорусы уже с 20-го года ведают про эту двухфакторную верификацию, и их уже все давно уключено. І пайшло нават да таго, што распрацоўвалі нават дадаткі, якія дапамагалі падмяняць аккаунты ў Тэлеграме. Вось гэта мне вельмі радавала. Такая прикольная была праграма, карацей, ты блакуеш свой тэлефон, і калі ты, напрыклад, яго мусарам аддаеш, яны кажуць там разблакуй. І ты уводзіш, там у тебе з'яўляецца два пін-коды. Ось, і ти уводиш другий пін-код, і коли ти уводиш другий пін-код, не такий, який перший, ось, у тебе заходить і відкриває додатки не тие, докладніше, відкриває тие додатки, але з іншого аккаунта. І коли ти там був підписаний на які-небудь там заборонені канали, ті там у тебе десь були там заборонені фотоздимки з неких протестів, то ось гэтая програма їх підміняла. Тобто ти заходив у гэтыя самыя всялякія гэтыя галерэі і так далей, і яны былі, ну, не тыя, якія сапраўдныя, якімі ты звычайна карыстаешся. Таму ў гэтым плане прагрэс ішоў у Беларусі такімі вялікімі крокамі, што прыдумвалі, як гэта ўсё падмяняць дастатня так прагрэсіўна. Ой, Тимур Філоненко до нас долучився. Вітаю, до речі. Айронік UA пише, що видаляється покурити. Другі рік бомжує. З мене ніякий донатір. А що таке апоксіль? Може не апоксіль, а это, як його... Блін, вискочило. Ну, тільки що ж пам'ятав. Апостіль. Апостіль, ёсць такая справа юрыдычная, калі можна так сказаць. Апостіль у мяне быў. Апостіль, гэта, калі так проста пераказваць, ну, тлумачыць, гэта пераклад тваіх афіцыйных дакументаў тваёй краіны на мову афіцыйную той краіны, у якой ты перабываеш. Тобто, ну, гэта апостіль. У мяне, напрыклад, быў апостіль, калі я перакладаў свой беларускі паспарт на украінскі. Ось, і адзіны там мінус, які, дарэчы, і зараз там фігуруе часу ў дакументах, гэта тое, што пераклад ішоў з расійскай мовы, бо ў беларускім паспарце две мовы. Дзякую, Тимур Філоненко, за 100 гривень. Ось, і ти якраз спазніўся, літаральна хвілінак 5 таму распавядаў пра сваю складаную фінансавую сітуацыю. Ось, і праз тое, што перакладалі сама з расійскай мовы, таму што ў Беларусі две дзяржаўных, мне першая літара прозвішча, яна трошкі іншая. Ось, як вы бачыце, звычайна па-беларуску будзе Тамашевіч, але калі перакладаць з украінскай, то Томашевіч.
І таким чином у мене і в українських документах я так само Томашевич. Ось, хоча, ну, коли брати з білоруської, то я Тамашевич. І пакуль што са складнасцямі я не сутыкаўся, але ось, напрыклад, ёсць у мяне тут вот ляжаў. Як это называется? Ці его кинуто. О, знайшоў. Это проездный документ называется. Ось так называется. Проездний документ особи, яка потребує додаткового захисту. Ось, і тут якраз, бачите, у мене написано оп, зараз, оп. Томашевич латинскими буквами. Ой, не латинскими, а этими, ну, картей. Украинскими буквами написано Томашевич, а латинскими Ого! Ого! А гэта что? А что гэта? Гэта 1000. А ведаеце, что означает 1000 от котика? А гэта означает, что майка будет разорвана. Здоровья нема, уже старый. Давно не тренировался. Да что же это такое? Синтетика. Не рвется. Твою ж за ногу. Все. Гэта фиаско, братан. Гэта фиаско, братан. Але мы знойдем управу. Вот так. Так. Все. Все. Перемога. Так, зараз треба іншую. Каб тиктоку забанили, каб ще тут на ютубе не забанили за эту какую-нибудь порнографию. Это русачки наскардятся. Як забанить меня. О, все. О, все. Все, знову пригожий. Треба качатися, бо, бачите, там эту хабешную футболку-то я з легкостью. Про это ось это так само синтетично. Я уже думал, что ох ты ж мой порезанный палец дал про себе ведать. Или добре ж хоть кровь не пошла. Кто кажет, что фармакология это опасная речь, я вам могу сказать, что так. Ось, бачите? Ось. Что у меня стало с пальцем? Простое, что я открывал это. Ну, ось такие есть ампулы. Ось такие. Правда, я не это ампулу открывал, іншую там ампулу. Открывал, и вот там эта крапочка стояла, у який бок її треба ламати. Ось, і так я її зламав, що палець насадив на эту ампулу і коротей. Боляче коротей. Боляче і крові трошки зашмат. Дякую велике, до речі, котику за такі найбуйнейший у історії, скажімо так, пакуль що нашого каналу донат. Дагэтуль было 500 гривень, зараз уже 1000. Гэта максимум. Зараз погляджу, там ці ёсць які-небудзь, мабыць, якісь каментар вы написали. До речі, калі што, пишите. Коментары, я их обов'язково прочитаю, отреагую. Ой, ще й пише, що немає інтернету. Не хоче виходити у Монобанк. Скло, так, скло там не стільки боляче, скільки воно ж ніяк, наприклад, якщо б це було там якимось там лязом, чи ножом я порезався, там просто було б, ну, якби такі, воно б, ну, хоча й заростало. А скло, воно таке, воно не реже, воно те саме розриває, коротей кажучи. Так, где тут глядеть? О, переглянуть выписку, правильно ж? Правильно. Все, немає, нічого не написали. Ось Тимур Філоненко тільки у минулую неделю написав на сцеплення. На счеплення. Буду вчити українця в українській мові. Ось. Але я в будь-якому випадку дякую.
Так, що ви тут понаписали? Може, не варто світити було паспортними даними? Так это ж паспортные данные, это ж, ну, это ж не паспорт. Это не паспорт. Калі вы вось пра гэта. І на гэты паспорт вы там ніякага крэдыту нічога не возьмеце. Гэта ось. Гэта ось. Гэта праездны дакумент. Ось, а паспартны дакумент выглядае трошки іншы. Ні, на паромній футболці тут був не Шева. Якщо ви про гэту, тут не Шева, тут щось інше. Тут нейкі быў гэты. Военный тут был. 4-5-0, типа. Типа модно. Стильно, модно, молодежно. Склад футболок, не, у меня просто тут некалькі футболок, я их так откладаю, які я не ношу, звичайно. Ось, наприклад, гэтую синтетичную, там її просто на для певної, для відповідного мероприємства. Я її купував, ось, і так, в принципі, я її не ношу, тому що вона, по-перше, вона синтетична, і тут всілякі затяжки на її вельми хутко почали з'являтися. Ось, тому порвати її саме то. Але тільки за донат від 500 гривень. Так. Тактикульно. Треба було спочатку ножичком постукати по ампулці, потім замотати у серветку, а потім вже ламати. Ну, скажімо так, ось гэта просто ампули. Ось там тренбалон, наприклад, ось гэта. Тренбалон і гэта саме. І тестостерон, яны добра ламаються. При тим, що там, ну, немає гэтых позначок всіляких. Там, звичайно, є такі позначки, в які бок ламати. А ось ампула інша, ось така є. Раз на тиждень не треба таку ось брати. Ось об яе. Тут нават є ось гэтая крапочка, вам не бачно? Вот, бачите, така крапочка. І вона саме показує, де треба ламати. Ось вона, синенькая такая. Ось, і не глядячи на те, що вона тут є, я все одно так ламав, що запотужний. Ось, стільки потужності, що, короче, зламалося і пробив собі склом палець. Такое. Раз на тиждень могу себе дозволить. Так, ну давайте повернемся до новинов. Трамп так само тут не спиняется. Ну то точно щось потужно. Ось, Трамп не спиняється у своїх так самих всіляких діях. Ось, при этом, як я і в принципе, меркаваў і казаў, што наўрад ці гэта ўсё ёсць там нейкімі сур'ёзнымі саманамерамі Злучаных Штатаў пасля таго, як Трамп зойме ўжо афіцыйна пасаду прэзідэнта. Ось, пра Грэнландію там таксама пачаліся адкаты, як пра 24 гадзіны, за якія ён вырашыць спыніць вайну ва ўкраіне, яшчэ нават не ўваходзячы ў свой авальны кабінет. Ось, гэтак жа сама зараз кажаш ужо там, ну, нібыта з Грэнландіі вы там не тое зразумелі. Ось, не хацеў я ніякую там Грэнландію захопліваць. Ось, пасля чаго там імператарскія пінгвіны, здаецца, не жывуць на Грэнландіі. Яны там на поўдні жывуць. Ось, так можна было б сказаць, што імператарскія пінгвіны выдохнули. Ось, але яны там трошки не жывуць. Ось, і карацей, нібыта все адмяняецца, захопленне Грэнландіі адмяняецца. Ну і хутчэй за ўсё просто будзе такі нацяк на тое, што хутчэй за ўсё, калі там Трамп увойдзе ўжо на пасаду прэзідэнта, будуць нейкія там пераглядацца дамоўленасці датычна гэтых арктычных ось там маршрутаў, дзе там хто як будзе плаваць, дзе там хто будзе дадатковыя магчымасці мець
размещать свои гэты арктычныя базы і ўплываць там на гэтыя самыя маршруты. Таму што вось як я у той же чатик, дарэчы, Тымуру скідаў фота глобуса, ось, і калі паглядзець на уласна на глобус, ось, то можна вельмі добра пабачыць, чаму вось гэтыя маршруты праз паўночны полюс для России могуць быць вельмі важнымі, таму што, скажем так, з далёка-ўсходніх частін России да Еўропы даплысці будзе больш кароткі маршрут, чым нават даехаць па зямлі. Ось. Але там зноўку ж поруч Грэнландія, якая будзе трошкі, скажем так, заважаць, калі там будуць сидзець натаўскія піндосы і не даваць расійскаму ценевому флоту плаваць дзе заўгодна. Ось Марина Ді пише, що білі ведмеді видихнули. Ось, ну, там з білими медведями так само там проблеми на вот той же Канаді праз глобальне потеплення. Маршруты, якімі яны ходили праз Гудзон, перастаюць ужо быць актуальнымі. Ось, і праз гэта там, карацей, все складана у белых медведяў. І астатні прытулак застаўся ў іх гэта Грэнландія. Ось, і туды Трамп рукі свае цягне. Тут на Канаду зазіхаўся, зараз ужо і на Грэнландію. Ось. І што можна пра гэта сказаць зноў? Не трэба, пакуль Трамп не ўвайшоў на пасаду, не трэба спрымаць тое, што ён кажа, як штосьці сур'ёзнае. Бо тут пачалі адразу все думаць, што ай-яй-яй, Трамп там щось з глузду з'ехаў, там зараз толькі там увойдзе на пасаду, пачне там ракеты ва ўсе бакі пуляць, там усіх захопліваць і гэтак далей. Ну, не трэба вось гэтага. Зразумейце, што будь-якія заявы яны маюць вагу толькі калі яны зроблены адпаведнай, скажем так, зроблены чалавекам з адпаведнай пасады. А зараз якая пасада ў Трампа? Ну, афіцыйна на ось узроўні, скажем так, палітычным. Ну, там кіраўнік партыі, мабыць, там гэта, я не ведаю, ці ён там кіраўнік партыі гэтай рэспубліканскай. Ну, все, гэта максімум ягоных палітычных пасадаў на дадзены момант афіцыйных. Так, ён там ужо афіцыйна вызнаны абраны прэзідэнт, але ён яшчэ, скажем так, не на гэтай пасадзе. І ніякіх правоў у яго няма. А гэта азначае, што, ну, як бы, ты можаш казаць все, што заўгодна. І калі там да цябе раптам гэта хтосьці захоча щось там прад'явіць, умоўна кажучы, за гэта, ну, ты можаш сказаць, а шо, ну, я ж не прэзідэнтам быў, калі я пра гэта казаў. І ён будзе з юрыдычнай кропкі гледжання правы, таму што, ну, пакуль ты не прэзідэнт і не заяўляеш штосьці як прэзідэнт, ну, як бы, гэта все, що, як то кажуць, як пердзёш у муку. Эфектаў дохера, а толку ніхера. Ось, таму таксама праз гэтыя заявы Трамп хутчэй за ўсё ці там ягоныя асяроддзе пэўныя, скажем так, мэты спрабавала дасягнуць і, магчыма, і дасягнула праз вось гэты ціск. Потым, мабыць, будзе прасцей неяк дамовіцца з той жа Даніяй пра нейкую там гэту арктычную праграму Злучаных Штатаў на тэрыторыі той же самай Грэнландіі. Таму не трэба так сур'ёзна да гэтага ўсяго ставіцца. Ось сёння 19, завтра 20. Ну, у Амерыцы там гэтае 20, яно там трошкі яшчэ пазней наступіць. Але дзесь заўтра пасля абеду, здаецца, ну, па кіеўскаму часе, там ужо можна пачынаць прыслухоўвацца да заяваў Трампа. Ось, таму што калі ён там ужо гэту інаўгурацыю пройдзе і ў правы і абавязкі прэзідэнта уступіць, тады ўжо можна будзе слухаць, що ён там пачне казаць, рабіць, якія заявы ввогуле рабіць. Всі білі ведмеді Канади чіповані проти браконьєрів і для того, щоб бачити, де вони є. В Гренландії буде референдум про незалежність. Ну, це таке
Що там Гренландія? Ад каго яна там хоча быць незалежнай? Яна і так там як гэты самы незалежны по факту рэгіён просто падпарадкоўваецца дацкаму каралеўству, таму там все гэта цікава. А датычна ось чіпавання мядзведзяў ад браканьераў, там хутчэй за ўсё праз тое, што ну прынамні з той перадачы, якую я глядзеў, вітаю, дарэчы, пана Ікса, што я глядзеў пра гэтых белых мядзведзяў, там праз тое, што Гудзон перастаў замярзаць, іх там штогадовыя нейкія маршруты праз гэты Гудзон, яны перасталі працаваць. Ну, яны не могуць там гэтыя медведзі мандраваць нармальна, так як яны звычайна там мандруюць. І там ім даводзіцца па гэтай самай па сушы ісці. Ось, і праз тое, што там не так ужо холодна, няма так шмат снегу, карацей, там все складаней і складаней гэтым белым мядзведзям выжываць. Таму больш гэта, чым там нейкае браканьерства. Усё это все заважае там папуляцыі белых медведзяў у Канадзе. Ну, прынамні там каля Гудзонскага гэтага заліву. Ну, гэта з таго, што я ось там на нейкай там перадачы бачыў. Калісьці, нават ужо не памятаю, колькі там гадоў таму адбывалася. В Данії там відурилися, ну, правда, проти що жінок індіанок стерилізували. Останній випадок в 90-х роках. Ну, я щиро кажу, там не пам'ятаю щось такого про стерилізацію. Які жахи відбуваються, і добре, що про їх не ведаю. До речі, що так само можна відзначити, багато було незапланованих візитів європейських лідерів до Києва. Там, здається, приїжджав гэтый міністр оборони, як він там, канцлер, там якийсь, не ведаю, як там офіційна посада, ось з Германії приїжджав у Київ. І приїжджав там ще хтось у Київ, так само без гэтай самой, без офіційного візиту. Ось, і Фіца у п'ятницю, як його Зеленський запрошав, у п'ятницю у Київ, Фіца так і не приїхав. Як, до речі, не приїхала у Київ і, до речі, до гэтага часу і Тихановская, тому що ёй необходно офіційний запит, офіційне гэта запрошення. Чамусьці ось там нейкаму міністру обороны Германії не патрэбна вось гэта запрошення, там нейкаму італьянскаму, так само там нейкаму прэм'еру так само не патрэбнае запрошення. А ось Тихановскай чамусьці дзеля таго, каб патрапіць ва Ўкраіну, патрэбна вось гэтае афіцыйнае запрошенне. Нібыта там яна нейкая афіцыйная асоба. І ось ведаеце, што ось гэта мне нагадвае? Такое параўнанне. А там я пачаў параўноўваць, карацей, зараз я там ось гэтую думку як разаўю, вы ахуееце, правда, якая там атрымліваецца. Там просто, ой, пайшлі думкі, паліліся думкі ў галаве з Тихановскай ось праз гэтае параўнанне. Ось зараз я вам яго распавяду, якое мне тут усплыло ў галаве параўнанне, з кім можна параўнаць Тихановскую, ну, на палітычным, скажем так, узроўні. А сама параўнаць яе можна з эскортніцай. А зараз я вам патлумачу саме, чаму мне такія вось асацыяцыі ўзніклі. Таму што, па-першае, персанаж не мае ніякага ўплыву ў краіне, якую прадстаўляе. І дзеля таго, каб наведваць іншыя краіны, ёй неабходна афіцыйнае запрошенне. Ось, і по факту это як эскортніца. Эскортніца, яна не можа там прыйсці до таго, до каго яна хоча, бо ўсе б хацелі там тусавацца з Цукербергам, Маскам, ці там гэтым, як яго, Джефрі Безосам,
ці Білам Гейтсам. Але калі цябе як эскортніцу ніхто не запросіць на гэтае мерапрыемства, дзе будзе там Ілон Маск, Джефрі Безос ці Цукерберг, то цябе там і не будзе, таму што цябе там ніхто і не чакае. Ось. І саме таму у гэтым плане Ціхановская яна выглядае як эскортніца. Ось. І аднаго часу у мяне нават некаторыя калі там нейкія спрабавалі аргументаваць, што яна нібыта там штосьці там на палітычнай арэне з сябе ўяўляе, а вось ты бачыў там з ёй фатаграфаваўся цэлы Борис Джонсон. Ось ён фатаграфаваўся з Ціхановскай. Ці там хтосьці там яшчэ там фатаграфаваўся з Ціхановскай. Ось. А цяпер глядзіце зноўку праз асацыяцыю з эскортніцай. Ось, усялякія там бізнесмены на усялякія афіцыйныя важныя мерапрыемствы, калі яны не маюць сваіх уласных жонак, яны часта наймаюць эскортніц. Асабліва там ва ўсялякіх Дубаях і гэтак далей, дзе там гэта нават там цэлыя агенцыі існуюць з гэтымі эскортніцамі. Яны прыходзяць туды з гэтымі эскортніцамі, якія нібыта іхныя гэтыя дзяўчаты. Але па факту яны іхнія не дзяўчаты. І з аднаго боку ты як бы можаш сказаць, а навошта гэта? А вось проста, каб, скажем так, паказаць свой нібыта статус нейкі. Ось. І для чаго гэта робяць ось гэтыя всялякія бізнесмены і тыя, у каго ёсць грошы, гэта зразумела, каб папантавацца, скажем так, ось тым, што ты ось у цябе ось ёсць, па-першае, там за табой нібыта ось бегаюць такія ось прыгожыя там дзяўчаты. Ось. А датычна палітыкаў, якія там фатаграфуюцца з Ціхановскай, запрашаюць яе там на ўсялякія мерапрыемствы ў Еўропе, там нейкія вынагароды нават там уручаюць ёй. Гэта таксама вось гэтае самае эскортніцтва, таму што гэтыя ж самыя палітыкі, яны ж маюць штосьці адказаць, калі ў іх запытаць, а як вы ставіцеся там да гэтай самай да дыктатуры ў Беларусі. І ось ён раз дастане фотачку з Ціхановскай, а я ось з Ціхановскай фоткаўся, я ось падтрымліваю дэмакратыю ў Беларусі. Хаця, ну, па факту, хуя ты лысага клаў на гэту Беларусі, на яе дэмакратыю, ось, і гары яно там усё сінім полымем, умоўна кажучы. Ось. Але эскорт, ён сам ось так і працуе, што можна зрабіць, каб паказаць іншым, што ось ты неабыякавы ось да гэтай сітуацыі, і на гэтым фоне зарабіць нейкія прэферэнцыі ад іншых. Ось. Ну, давайте цяпер пачытаем, што вы думаеце на гэты конт. Тому што я спецыяльна не адсяроджваўся на вось гэтыя на каментары, каб неяк думку вось гэтую, якая ось толькі-толькі сфармавалася, каб яна неяк не знікла з маёй галавы і данесці яе ў тым выглядзе, у якім яна ў мяне ўзнікла. Так. Падобаецца, як Іван про Тихановську розважає. Так, ви там про собак почали щось там розповідати. Як то кажуть, якщо у вас втік хаски, то шукайте його в сусідньому районі. А якщо втік маламут, то подивіться біля сусідських мусорних ящиків. Бо Свята то його кабіта. Ескортниця – погане слово. Краще інше слово на букву Х. Ну, эскортница это такое больше офіційне, скажем так, назва професії. Ось, але, ну, скажем так, сапраўды ось гэтая ось метафора, якую я ось згадаў, яна вельмі прям вельмі падходзіць пад гэтую самую сучаснасць і пад вось гэтую сучасную палітыку, якая адбываецца, таму што ўсе, скажем так, спрабуюць перастрахавацца, таму што ніхто ж не ведае, што там у Беларусі будзе пасля Лукашэнкі. Ось. І звычайна ўсе хочуць нібыта ўжо мець нейкія стасункі там з Ціхановскай, каб потым там нейкія бенефіты з гэтых самых адносінаў мець. Але, ну, по вялікім рахунку я вам магу з 100% гарантыяй сказаць, што Ціхановская
ніякага ўплыву на палітыку ў Беларусі аказваць не будзе. Калі там толькі раптам радыкальна не зменіць свой погляд датычна ўкраіны і беларусаў, якія маюць быць ва ўкраіне. Жінка аксесуар, ну прыкладна так і ёсць. Ось, эскорт, больш правільнае такое. Ось, бо всялякія вось гэтыя вынагароды і гэтак далей. Бо зноўку ж все гэтыя вынагароды яны ж фінансуюцца з нейкіх там нейкімі міжнароднымі арганізацыямі, якія атрымліваюць за гэта, скажем так, дабрачыннасць. Таму што яны фінансуюцца там вядомымі ці невядомымі вось гэтымі дабрачынцамі, якія вось у гэтыя міжнародныя арганізацыі ахвяруюць свае грошы, таму што гэтыя арганізацыі нібыта займаюцца чымсьці добрым. Ось, і калі вось гэтыя самыя арганізацыі праз вось гэтыя прэміі усялякія вынагароджваюць гэтых беларусаў, якія нібыта там на шосьці там прэтэндуюць. Ось, гэта таксама падсвечвае вось гэтыя самыя прэміі, і праз гэта ўсё бенефіты атрымліваюць саме вось гэтыя арганізацыі, якія арганізоўваюць гэтыя самыя мерапрыемствы. Ось, таму ўсё гэта такое. Після Лукашенка я стану прэзідэнтам Беларусі, піша пан Ікс. Наталя Палішук задае зразумелае пытанне, ці ёсць пан Ікс грамадзянінам Беларусі. Я чув, що після Лукашенки буде якийсь час табуретка на посаді президента. Ну, знову ж табуретка. Табуретка, табуретці, як то кажуть, розні. Ось, і табуретки бувають різні. Ось, а датычна ось гэтых всялякіх еўрапейцаў і гэтак далей, гэта ось як самы ось такі яскравы прыклад ось, на фоне гэтых же беларускіх так званых незалежных сродкаў масавай інфармацыі. Гэта по факту хайпажорства. Таму што пазаўчора, здаецца, не памятаю дакладную дату, здаецца, пазаўчора, ва ўкраіне загінула беларуска. Дзяўчынка, якой там было 23 ці 24 гады, ось, якая там у 19 гадоў пастраждала падчас пратэстаў у Беларусі. Ось, яна потрапіла до лав ЗСУ, я з ёй бачыўся, мы просто былі ў адным падраздзяленні, у другім інтэрнацыянальным легіёне. Ось, яна загінула. Так сталася, так адбываецца на вайне. І адразу все пачалі пісаць, што вось такая ось дзяўчынка была класная, там, і ось пачалі всякія гісторыі пра яе ўзгадваць. І пытанне толькі, а нахуя? Нахуя гэта рабіць зараз? Вам было на яе... Ось, я ў 23-м годзе быў у другім інтэрнацыянальным легіёне. Яна таксама з 23-го году у другім інтэрнацыянальным легіёне. 2 гады. 2 гады. Вось гэтым вось незалежным, блядь, сродкам масавай інфармацыі на гэтую Марыю было просто похуй. Просто ось похуй, яны і ведаць пра яе не хацелі, таму што гэта было, ну, а што ты зробіш? Ну, пайшла яшчэ якая нейкая там ебанутая, пайшла ваяваць ва ўкраіну, хутчэй за ўсё. Так разважаў які-небудзь там рэдактар Радыё Свабода Беларусь ці Медыязона Беларусь, ці там, ну, пра Белсат ввогуле, там няма што казаць, там плюс-мінус так і разважаюць, напэўна. Ось, а тут раптам загінула. І все, і гэта падстава нейкая, ось, хайпануць на гэтым усім, і пачалі там пісаць, а ось такая дзяўчынка, такая ось там у 20-м годзе ў Беларусі, там бла-бла-бла, і ось там у ЗСУ, і ось ва ўкраіне, і загінула, і все такое. Чаму вы да гэтага там 2 гады яна ваявала, вы, ну, а ніводнага рэпартажу пра яе не напісалі, ні там... ніводнага радку пра яе не напісалі, не ўзгадалі ўвогуле яе імя і прозвішча пра тое, што яна далучылася да лаваў ЗСУ, пры тым, што гэта не было нейкім сакрэтам. Ось. Ніхто пра гэта не пісаў. Ну, таму што, а навошта пісаць? За гэта еўрапейскія гэтыя самыя інстытуцыі грошыкаў-то не накапаюць.
А тут вось калі памёрла, загінула, ось, ужо можна і напісаць, таму што гэта як бы ось там беларусаў нібыта так багата, што вось нават некаторыя на вайне і гінуць. Ось, гіне іх значна больш, нават чым вы долбаёбы можете сабе ўявіць. Просто добра, што ёсць падраздзяленні, якія з вамі ніякім чынам не кантактуюць. Гэта тонкая адсылка. Ось, і не распавядаюць вам пра тых, хто ў іх гіне. Каб вы, хуесосы, не нажываліся і не хайпавалі на смерцях сапраўдных герояў. Ось, таму ваш гэты самы удзел, гэта пісаць пра чарговую сустрэчу вашай пізды Ціхановскай з якімі-небудзь еўрапейскімі куколдамі, якія лічаць, што яна там штосьці сябе ўяўляе і нейкую уладу нібыта вакол сябе зможа асяродзіць пасля таго, як у Беларусі штосьці адбудзецца. Хуй вы угадалі. Так. Яке громадянство? Світ без кордонів. Ось, Азовсталівець, якого стратили росіяни. Австралія розірвала дипломатичні відносини з Росією. Хай з Богом спочиває, хороша така. Ну так, там така симпатична дівчинка, я її бачив особисто, ми з нею там розмовляли некілька разів. Ось, яна була там у медицинській службі другого інтернаціонального легіону. Шкода, насамрэч, што в прынцыпе жанчыны, дзяўчаты гінуць на гэтай вайне, ось, хаця, не маюць. Не то, што не маюць, не яны маюць там гінуць. Гінуць маюць мужчыны. І пад мужчынамі я маю на ўвазе, як мінімум, гэта людскую особь з хуем. Калі у тебе нема хуя, то ты, хутчэй за ўсё, не мужчына. І калі за цябе гінуць дзяўчаты і жонкі, жанчыны на вайне, хутчэй за ўсё, ты таксама не мужчына нават за наяўнасцю хуя. Таму ўсё гэта такое. Там написано громадянин Австралии. Ну там і нейкага... Хаця не буду про гэту інфармацыю казаць, бо яна трошки канфідэнцыйна. І не факт, што про яе можна распавядаць. А, дарэчы, пра расстралянага аўстралійца я не чуў, шчыра кажучы. Як і пра разрыў дыпламатычных адносін. Ну, просто я не на ўсе гэта міжнародна навінныя паблікі падпісаны. Вось, калі ёсць у вас нейкія такія на ўвазе паблікі, на якія варта падпісацца, якія там нейкую міжнародную палітыку асвятляюць, напішыце ў каментарах потым пад відэа назву гэтых паблікаў. У Тэлеграме я подпишуся з задавальненнем, буду чытаць, і, мабыць, там штосьці цікавае будзе, што нам потым на эфірах абмеркаваць. Тому все каментарі, що вчора прийшла ця інфа, тоді увогуле зрозуміло, чому я про її не чув. Так, ну і давайте тоді... Австралійця не розстріляли, вроде, а він в полоні загинув. Там щось таке. Ну, це, в принципі, це одно і те. Що його розстріляли, що його закатували, ті там так за їм доглядали, що він помер. Плюс-мінус це все з одного шерагу. Ось, тому давайте зараз я тут заключне слово, а ви поки що, коли є якісь питання, ті новини, ті щось таке, що можна було б ще обміркувати, там накидайте в чатик. А я вам нагадаю, покуль что вы можете, по-перше, поставить вподобайку, что абсолютно бескоштовно для вас. Так само можете написать комментарий, коли вы глядите у записи, то уже можете, а коли глядите у прямом эфире, то коли вось гэты эфир сам скончится, можете натиснуть ось обновить сторонку, и у вас з'явится магчымасць писать уласна и комментарий. Для чего это все необходимо?
Ось, а неабходна гэта сама для таго, каб нас ставала тут больш, каб з'яўляліся новыя людзі, каб гэтыя відэа рэкамендаваў YouTube для прагляду, таму што сама праз упадабайкі і каментары пад відэа алгарытмы YouTube і працуюць і прапаноўваюць як мага большай аўдыторыі, не толькі там падпісчыкам, паглядзець гэтыя відэа і не выключна, што саме праз ваш каментар ці вашу падабайку будуць наданы гэтыя самыя дадатковыя прагляды, дадатковыя паказы, праз якія хтосьці пабачыць гэты канал, відэа, ось там трансляцыю, натхніцца тым, што мы тут абмяркоўваем і падпішацца і таксама будзе прысутнічаць па нядзелях на эфірах, ось будзе пісаць каментары, сваё меркаванне выказваць і пад большымі, скажем так, кутамі зору мы будзем глядзець на гэты свет і будзе які-ніякі інтэрактыў. Ось. І, мабыць, нас стане столькі, што можна будзе ладзіць эфіры часцей. Ось просто каб больш часу было на всялякія абмеркаванні і там нейкую інтэграцыю чаціку. Ось таму гэта ўсё неабходна сама ось для гэтага. Ось, а калі у вас там ёсць нейкія лішнія грошыкі, скажем так, ну раптам тут ёсць нейкія тыя ж самыя, якіх мы ўжо ўзгадвалі, Джефрі Безосы, ці там Ілоны Маскі, ці там тыя ж самыя Дональды Трампы. Ось, то ось ёсць такі ось цудоўны QR-код, ось Манабанку, ось, праз які вы зможаце падтрымаць уласна мяне, а праз мяне падтрымаць уласна гэты канал, таму што не будзе мяне, не будзе і каналу. В прынцыпе, лагічна. Ось, калі у вас не працуе раптам гэты QR-код, унізе пад трансляцыяй ёсць у опісе ёсць гэта самае пасыланне на гэтую самую банку. А калі вы раптам знаходзіце дзе-небудзь за мяжой, ось для вас ёсць пасыланне на платежную сістэму PayPal. Ну, а калі ўжо і PayPal у вас няма, і вы там хочаце, там прям у вас кішэні такія, што незручна вам хадзіць, таму што у вас там грашэй набіта столькі, што вы хочаце куды-небудзь ужо іх укінуць, і вы вырашылі ось раптам, што гэта маю быць я, тады ось напішыце ось на гэты Telegram. Ось, і мы там высветлім, якім чынам вы зможаце гэтыя самыя сродкі мне перарахаваць, і я буду вам вельмі-вельмі удзячны. Так, ну давайте почитаем, що ви там написали. Він рік вроде був в полоні, там відео було допиту, а потім об'явили, що він помер. Там є відео, але я таке не дивлюсь, психіка не витримає. Інформації багато, а що правда, хто знає. Ну, знову ж так, там, бо там, це ж Росія, гэта расійская зборка майго Логана. Там, зараз з гэтым шчэпленнем я уже там 34 разы там мяняў гэтыя запчасціны, прывозіў там. Я одну прывожу, она там щось не падходзіць, там нейкі штуцер не той, там, потым я еду там у гэты магазин менять гэтую там запчастку, там мне там ідуць на сустрэчу, там некія мяняюць на іншую, при том, что яна там некомплектная. Я гэтую іншую там прывожу, і мне потым пішуць, што зноўку гэта не тая, хаця мы там з гэтым прадаўцом у магазине там ледзьве толькі там лазерную 3D мадэль не рабілі гэтай запчасціны, але карацей все сумна з гэтай расійскай зборкай, таму што па він-коду там увогуле адно шчэпленне, по факту яно другое, а запчасціна ўвогуле там ад дызеля, пры тым, што ў мяне бензінавы двигун стаіць. Ну, карацей, там просто поўны трэш. Бо якщо там колодкі памяняць, гэта яшчэ норма. А вось штосьці такое там у сярэдзіне, што больш тэхналагічна, там просто поўны пиздос. На расійска-украінскай війні маглі вбити австралійського добровольця Оскара Дженкінса, який воював на боці України. У мережі з'явилося відео, де його жорстко допитують. Щось таке, до речі, я бачив. Тільки я не ведав, що це австралієць. Бачила відео австралійських
меди, які як собаки накинулись на його сім'ю. Це жесть. Я здається, бачив це відео, там десь у лісі, так, і там темно, і там щось там його пінають, типу, там щось там кажи. І от там вже там Австралія, щось таке. Ну, щось таке я ось згадав. На якомусь українському пабліку це так само було це відео, але я так, ну, не глядів там до кінця. Ось тому не можу сказати, що там як відбувалося. І там про це вогуле австралійці там гаворка. Я ведаў, ось другим інтэрнацыянальным была аўстралійка. Ось жанчына, якая прыплыла, яна дальше капітан. Не капітан гэты, як карась, капітан, а яна капітан як Врунгель. Ось, є там свая ці яхта, ці нейкае іншае судно, на якім яна з Аўстраліі дзесь там у Еўропу прыплыла, і там у Еўропе дзесь яго гэтае сваё судно пакінула, а сюды в Украіну ўжо сухапутным, скажем так, шляхом потрапіла. Ось, таму нават ось такія аўстралійкі ёсць тут, воююць ва Ўкраіне за гэтай самай, за Ўкраіну. Памятаю, що на всялякія гэтыя шыхтаванні на гэты сцяг брала з ківі. Яе пазыўны быў просто ківі. Ну і ківі гэта птушка, якая толькі ў Аўстраліі жыве. Ну, смешная такая. Яна лётаць не ўмее і ходзіць так, головой так робіць. Прикольная такая птушка. Так, ну, бачу, што няма ніякіх каментароў, пытанняў, навінаў для абмеркавання далейшага. Ну і так мы з вамі, ну, пры тым, што Ціхановскую амаль што не абмяркоўвалі. А, так, яна не аўстралійка, яна новазеландка. Дакладна, слушна кажаце, Наталя Поліщук, яна новазеландка. Вы слушна мяне паправілі. Їх ще майже всіх вибив один кіт, якого випадково привезли моряки. Так, яны просто гэтыя птушкі, які яны не лётаюць, яны як ну, курапаткі-то лётаюць, але курапаткі яны і бегаюць так нормально. Ось. У Новай Зеландіі яны жывуць, гэтыя птушкі. Я ўзгадалась, Наталя Поліщук мяне дакладна паправіла, не Аўстралія, а Новая Зеландія. Ось там гэты ківі. Ось. Да, я думаю, любую птушку можна есць, ну, акрамя вось гэтых, як іх кажуць, вранавых і гэтых, якія грифонавых, якія, карацей, падалі, якія жруць. Бо іх там гэты, як ён, страўнікавы гэты сок, ён там вельмі прям як кіслата, що ён нават гэтую падаль там расчыняе, што ім, ну, як бы, карацей, гэта падальны гэты яд, які звычайную нейкую тварыну можа забіць, а ім нібыта там похер. Вось у іх, мабыць, там і мяса такое не вельмі. А ківі я не ведаю. Ківі, ось фрукт ківі, ён смачны. А птушка ківі не... Я б не стаў. Курапатак я еў, я іх нават лавіў, калі малы быў. Там у вёску, калі мы прыязджалі, там ёсць такія сіласныя ямы, і яны цёплыя, звычайна. Там гэты працэс гніення з гэтага сіласу ідзе, і ён выдзяляе цепло. І вось гэтыя курапаткі там стаямі пасуцца, і мы іх там, малыя былі, мы іх там ганялі, палкамі збівалі. Ось, а потым нам з іх суп варылі. Смачна. Так, ну, все, нават гадзіну 20 мы з вами ўжо ў эфіры размаўляем. Ось, будзем тады закругляцца. Дзякуй вам. Я, до речі, біля Варшави перший раз в житті лосів бачив. Просто вулицями Києва не їздили тут.
і лосі, і олені, і дятлы тут усіх хапає. Ось, і клічко ще є. О, навіть 10, бачите, 10. 10. О, отут. 10. Я зробив віджит. Колькі одночасово глядіть людей. 10. Рекорд на сьогодні. Ось, і давайте на гэтай тады позитивной ноте будем с вами развітвацца. Дзякуй за тое, што глядзелі, што вылучылі час. Дзякуй за інтэрактыў, які стваралі, пісалі каментары, думкі, нейкія там пытанні і гэтак далей. Ось, неяк разнастаілі інфармацыйна гэты самы эфір. Не забывайте проставляць падабайкі і пісаць каментары. І да сустрэчы праз тыдзень у той же самы час, а 8 гадзіне кожную нядзелю. Слава Украіне і жыве Беларусь!